Апошні дзень вясны 94 года, 31 мая, мог быць і апошнім днём спробы пранікнення Александра Лукашэнкі ў вялікую палітыку. Яго маглі не зарэгістраваць кандыдатам у прэзідэнты, прычым на самых законных падставах. У гэты дзень, калі ішла рэгістрацыя кандыдатаў у прэзідэнты, у Цэнтральнай выбарчай камісіі паміж старшынём камісіі Абрамовичам і Александром Лукашэнкам адбыўся такі дыялог. «Дзе вы прапісаны?» – спытаў Абрамович. «Ужо год як жыву ў гасцініцы «Кастрычніцкая». Я не пытаюся, дзе вы спіце, я пытаюся, дзе вы афіцыйна прапісаны, дзе ваш пашпарт?» «Пашпарт? А яго ў мяне скралі», – смех прысутных. «Супраць мяне разгорнута кампанія цкавання. У мяне як старшыні камісія па карупцыі адабралі службовы аўтамабіль. Аднялі разам з дакументамі, таму што яны былі ў бардачку». Смех прысутных. Гэта я працытаваў фрагмент сваёй кніжкі 94, якая прысвечаная перыпетыям прыняцця Канстытуцыі 94 года і першых і пакуль што адзіных свабодных выбараў, прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Кніжка ёсць, тэксты на сайце свабода.орг, можете прачытаць, а цяпер я проста сваімі словамі распавяду, як і што там адбывалася. Такім чынам, вясна 94 года, прэтэндэнты у кандыдаты ў прэзідэнты сабралі пэўную колькасць подпісаў. Я адразу нагадаю, што мы, дэпутаты апазіцыі БНФ, выступалі супраць увядзення прэзідэнцтва, бо лічылі, што гэта непазбежна прывядзе да дыктатуры, і не галасавалі за адпаведныя раздзелы Канстытуцыі, адпаведна потым не галасавалі і за всю Канстытуцыю. Мелі мы рацыю ці не мелі, вы можаце зараз праз 26 з нечым гадоў праверыць самі. Тым не менш, мы былі вымушаны удзельнічаць у гэтай выбарчай кампаніі. Зенон Пазняк набраў 230 тысяч подпісаў грамадзян. Дакладней, подпісаў сабрана было больш, але мы самі адбракавалі даволі значную частку подпісаў, бо там былі нейкія недакладнасці. Скажем, чалавек замест свайго прозвішча, імя па бацьку ставіў толькі адно прозвішча. Вот за такой памылкі маглі забракаваць там увесь ліст, нават усю партыю лістоў. На першым месцы ввогуле быў Кебіч, у яго было больш за 400 тысяч подпісаў, але грамадская кантрольная камісія, якую узначаліў Мікола Статкевіч, прызнала, што подпісы яму збіралі на прадпрыемствах. Потым на другім месцы быў Пазняк, афіцыйна было прызнана 230 тысяч подпісаў. На трэцім месцы быў лідар камуністаў Васіль Новікаў, і толькі на чацвертым месцы быў Александр Лукашенко, у яго было 156 тысяч подпісаў прызнана. У астатніх было меней. І вось 31 траўня Зенон Станіславович Пазняк папрасіў мяне, тады быў дэпутатам апазіцыі, каардынатарам апазіцыі, быць яго давернай асобай і разам з ім схадзіць на рэгістрацыю будынак Цэнтральнай выбарчай камісіі. Гэта па Кастрычніцкай вуліцы, вось насупраць інтэрната нумар 2 БДУ. Я там проста жыў некалькі гадоў, так у мяне такія, так сказаць, тапанімічныя каардынаты. Мы прыйшлі, ужо там, здаецца, быў Кебіч, быў Новікаў. Абрамович, старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі, папрасіў, каб мы селі бліжэй да яго. І я, значыць, каб Пазняк і Кебіч не сядалі разам, сеў, так сказаць, паміж імі. Вот сидзеў Новікаў, потым Кебіч, потым я, потым Пазняк. За ім, здаецца, сидзеў Дубко. Зараз дакладна прыгадаць не магу. Прыйшоў Лукашенко, і вось быў, такі цікавы даволі эпізод. Ён паздароваўся з лідарам камуністаў, працягнуў руку Кебічу, а Вячеслав Францевич у адказ працягнуў Лукашенку 2 пальцы. Захаваўся нават здымак гэтага эпізода, але здымак не перадае вось нейкай такой, некае такого прыніжэння, якое было на твары Лукашэнкі, і такого пачуцця агіды з боку Кебіча. Пачалася рэгістрацыя. У Кебіча яна прайшла без нейкіх праблемаў. У Пазняка таксама абсалютна хапала подпісаў.
парушэнняў зафіксавана, так сказать, не было, хаця ва ўсіх Цэнтральная выбарчая камісія адбракавала такі ці сякі працэнт падпісаных лістоў, но тым не менш подпісаў хапала. Дайшла чарга да Лукашэнкі. А у Александра Лукашэнкі у падпісных лістах былі дзве вельмі сур'ёзныя памылкі. І нават, я б сказаў, не памылкі, а два наўпроставых парушэння закона. Справа ў тым, што акрамя прозвішча, года нараджэння, трэба было пазначаць у падпісаных лістах месца працы і адрас жыхарства. Ну, тады гэта была прапіска. Дык вось, імя па бацьку, прозвішча у Лукашэнкі было правільным, Александр Лукашенко, год нараджэння таксама правільны, 54-й, а вось з іншымі паказчыкамі была праблема. В чым яна палягала? Александр Лукашенко ў той момант працаваў дырэктарам Саўгаса «Гарадзец» Шклоўскага раёна Магілёўскай вобласці. І у падпісным лісце так і павінна было стаяць. Дырэктар Саўгаса «Гарадзец». Скажам, Зенон Пазняк працаваў на чвэрць стаўкі ў Інстытуце гісторыі Акадэміі навук, і было напісана старэйшы навуковы супрацоўнік Інстытута гісторыі Акадэміі навук. Станіслав Шушкевіч, хоць быў дэпутатам, як і Пазняк, было пазначана, здаецца, кіраўнік аналітычнага цэнтру, там у Дубко было пазначана сваё, у кагосьці яшчэ, то бок месца, дзе ты працуеш, на што ў цябе выпісана, што ў цябе запісана ў працоўнай кніжцы. А у Лукашэнкі было запісана дэпутат Вярхоўнага Савета. Нарэшце, трэба было, каб правільна была пазначана прапіска, месца жыхарства. Ну, у выпадку, скажам, з Пазняком, з Кебічам, Шушкевічам, гэта быў горад Менск. У выпадку з Лукашэнкам гэта павінна была быць вёска Александрыя ці Шклоў, дзе ён там жыў, Магілёўскай вобласці. У яго ж месца жыхарства было пазначана Менск. Такім чынам, два найгрубейшых парушэння закона. Ну і вось Цэнтральная выбарчая камісія паўстала перад дылемай, што рабіць. Але перад гэтым адбыўся вот той самы дыялог, які я вам прэзентаваў са сваёй кнігі, і які проста абсалютна выклікаў смех. Ён меў і працяг, я яго цытую далей. Калі Лукашенко сказаў, што супраць яго разгорнутая кампанія, што скралі ў яго аўтамабіль, ён сказаў, што вось чалавек сядзіць Кебіч, які гэта ўсё арганізаваў, вось калі ён мне вярне мой аўтамабіль службовы «Волгу», тады я вам і пакажу дакументы. Кебіч да мяне паварочваецца, кажа: ну, Сергей, што ты за чалавек такі? Я кажу: Вячеслав Францович, ну, это ваш, так сказаць, выхаванец, сапраўды. Лукашенко перад гэтым 2 гады працаваў дарадцам Кебіча па сельскай гаспадарцы, неафіцыйным, пра што апошнія месяцы не любіў узгадваць, і, між іншым, не ўзгадвае таксама і цяпер. Ведаеце, потым я неаднаразова задаваў сабе пытанне, вось чаму так здарылася? Чаму такія кваліфікаваныя, здавалася б, юрысты, як Віктор Ганчар ці Дмітрий Булахаў, якія былі у камандзе Александра Лукашэнкі, чаму яны прапусцілі вось нават не ляпы, а 2 такіх грубейшых парушэння закона, бо за іх Лукашэнку маглі не тое, што не зарэгістраваць кандыдатам, а проста нават зняць на этапе збору подпісаў з гэтай дыстанцыі прэзідэнцкай. І я знайшоў такі адказ, што, напэўна, яны баяліся, што калі хтосьці з грамадзянаў пабачыць у падпісным лісце Александр Лукашенко, дырэктар нейкага Саўгасу «Гарадзец» Шклоўскага раёна, пражывае в Шклове, боже мой, а мы думалі, што гэта палітык такі маштабаў, так сказаць, вялікага, гэта проста дырэктар. Ну і, відаць, яны думалі, што нейкую колькасць подпісаў яны не набяруць. Калі яны так думалі, яны, безумоўна, памыляліся, таму што падпісываліся за Лукашэнку не там за як дэпутаты ці там дырэктара Саўгаса,
а падпісваліся пераважна як за так званага барацьбіта з карупцыяй, якім ён уяўляўся, но роўна, як скажем, не падпісваліся за пазняка, як за старшага навуковага супрацоўніка Інстытута гісторыі Акадэміі навук, падпісваліся як за лідара Народнага фронта, кіраўніка парламенцкай апазіцыі ў Верховным Савеце. Тым не менш, Цэнтральная выбарчая камісія стала перад гэтай дылемай два такіх парушэння грубейшых, нават тры. Бо гэтая сітуацыя з пашпартам, уявіце сабе, нават у значна менш важных сітуацыях у чалавека патрабуюць пашпарт, і калі пашпарта няма, яго можна, нават тады можна было на 3 дні затрымаць, цяпер, здаецца, таксама. Фактычна, старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Абрамовіч мог сказаць: «Таварыш, а уласна, ці вы ёсць Александром Лукашенком? Можа быць, вас загриміравалі, прыклеілі вусы, лысіну наклалі, а сапраўдны Александр Григорьевич Лукашенко недзе схоплены, там, ляжыць завязаным, ці, не дай бог, забітым? Пакажыце, дакажыце, што вы Лукашенко». Лукашенко сказаў, што у яго ёсць там пасведчанне дэпутацкае, так сказаць. Галоўнае, конечно, гэтыя два парушэння. На вялікі жаль, я зараз не маю доступу да протаколаў Цэнтральнай выбарчай камісіі, як і да некаторых стэнаграмаў сесіі Верховнага Савета. Між іншым, стэнаграмы інаўгурацыі Лукашэнкі вынятыя з фондаў Нацыянальнай бібліятэкі. Мае калегі так і не змаглі іх адшукаць. Іншыя сесіі ёсць, а вось гэтай сесіі 20 ліпеня 1994 года стэнаграмаў там няма. Дык вось, я дакладна не магу прыгадаць, што тады казаў старшыня ЦВК Абрамовіч, ці выступала там член Цэнтральнай выбарчай камісіі, яна ўжо ім была, Лізія Ермошына, і калі выступала, што яна казала, але агульную матывацыю Абрамовіча я прыгадаць магу. Ён палічыў, што нельга ігнараваць волю 150 000 грамадзянаў Беларусі, якія падпісаліся за Александра Лукашенко, хоць бы нават і тыя, хто збіраў подпісы, ці члены яго каманды, зрабілі пэўныя адступленні ці парушэнні закона. Так, яны парушылі закон, але вось воля людзей – гэта воля людзей. Праз год Александр Абрамовіч правядзе рэферэндум, ініцыяваны Лукашэнкам, аб змене дзяржаўнай сімволікі, бел-чырвона-белага сцяга і герба пагоня, аб змене статусу беларускай мовы, аб праве прэзідэнта распускаць парламент і эканамічнай інтэграцыі з Расіяй, а яшчэ праз некалькі месяцаў Лукашенко возьме Абрамовіча да сябе намеснікам кіраўніка адміністрацыі. Пройдзе яшчэ некалькі гадоў, і нават не дзесяткі, а сотні актывістаў апазіцыі сутыкнуцца з тым, што ім на выбарах у мясцовыя саветы, у раённыя, гарадскія, абласныя будуць адмаўляць у рэгістрацыі за куды менш значныя парушэнні, нават не за парушэнні, проста за нейкія тэхнічныя недакладнасці. Мы, дэпутаты, у той момант умешвацца ў працу Цэнтральнай выбарчай камісіі, канешне, не мелі права. Мы, дэпутаты БНФ, сказалі сваю пазіцыю за паўгода да гэтага эпізоду, калі ў лістападзе 1993 года запатрабавалі ад Верховнага Савета пазбавіць дэпутата Лукашэнку дэпутацкіх паўнамоцтваў за тое, што ён выступае супраць незалежнасці Беларусі. Тады Лукашенко заявіў, што ён гатовы на каленях паўзці ў Расію. Тады ён паехаў у Маскву, шмат чаго іншага нарабіў. Вось мы выступілі за тое, каб яго яшчэ некалькі дэпутатаў такого кшталту пазбавілі дэпутацкіх паўнамоцтваў. Але тагачасны старшыня Верховнага Савета Станіслав Шушкевіч не пажадаў нават уключаць гэтае пытанне ў павестку дня. Праз месяц Лукашенко выступіў са сваім так званым антыкорупцыйным дакладам, а яшчэ праз месяц Шушкевіча знялі з пасады старшыні Верховнага Савета. Такім чынам,
Цэнтральная выбарчая камісія прыняла рашэнне Александра Лукашэнку як кандыдата ў прэзідэнты зарэгістраваць. Ці парушыла Цэнтральная выбарчая камісія закон, рэгіструючы Лукашэнку? Так, парушыла. Але пры гэтым яна дала беларускаму народу права самому зрабіць свой выбар. Наколькі слушным быў гэты выбар, вы можаце сёння меркаваць самі.